Карціна, якая назіраецца ў некаторых частках лясоў Брэшчыны, сёння больш нагадвае сюжэты апакаліпсісу. Дым засцілае гектары спустошанага лесу. Адзінокія сілуэты, якія ступаюць па попелу, моўчкі падкідаюць у вогнішчы рэшткі знішчаных дрэў. У сярэднявеччы так праганялі чуму. Цяпер легіёны жукоў-караедаў, якія прынеслі пагрозу знішчэння беларускага лесу. Здесь мы видим точечки черненькие, это пути заселения и вылета самого насекомого. И если ободрать кору, мы увидим, что луп съеден. Соответственно, луп съеден, дерево начинает погибать. Нашэсце караедаў у Беларусі распачалось яшчэ напрыканцы 2015-га. Сухія зімы і леты паспрыялі таму, што ў дрэвы стала паступаць менш пажыўных рэчываў, за чаго яны амаль перасталі выпрацоўваць смалу-жывіцу. Менавіта яна і з'яўляецца прыродным сродкам супраць шкоднікаў. Як вынік, маштабы ўрону на Брэшчыне ўражваюць. 5500 гектараў лесу высечана толькі ў мінулым годзе. Больш за 200 гектараў хваёвых насаджэнняў загінула і падпала пад суцэльную санітарную высечку за няпоўны месяц бягучага года. Абсолютны лидер у гэтым сэнсе – Столинщина. У нас в 2016 году мы разработали около 700 гектар, а в 2017 это почти около 1000 гектар. И на данный момент мы выявили 180 гектар вот этого усыхания сосны. Спіленыя пашкоджаныя ствалы цалкам прыгодныя для перапрацоўкі, а вось пасечаныя рэшты адназначна трэба спальваць. Яны могуць стаць разносчыкам шкоднікаў, і зрабіць усё трэба за максімальна сціслы тэрмін – 20-30 дзён. Караед разлятаецца вельмі хутка ў радыусе 3 кіламетраў. Па словах спецыялістаў столінскага лясгаса, у барацьбе за шкоднікам найбольшы плён дае магутная лесанарыхтоўчая тэхніка, але не меншы аб'ём працы і ў людзей. Я не видел такого, чтобы так лес массово пропадал из-за того, из-за этого караеда. Мы как с утра, с 8 часов вот обычно, до полчаса до 4 мы в делянке. Разрабатываем вот это. Все, конечно, сжигаем, потому что оставлять это нельзя. На данный момент уже разработано в этом году у нас 4 гектара в объеме 800 кубов. По прошлому году у нас разработано 120 гектар по лесничеству и заготовлено древесины в объеме 26 тысяч кубов. Зусім хутка брыгада заступіць на новы участак. Работнікі лясгаса ведаюць, зіма на зыходзе, таму трэба спяшацца. Караед хутка прачнецца. Марыя Кобец, Зіяна Мішук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».